Усіх вітаю, мяне завуць Ваня. За маёй спіною Фудзіяма. Добра, за спіною хмары, за якімі схавалася Фудзіяма. У прынцыпе, страта невялікая, бо, па-першае, сёння размова не пра Фудзіяму. Па-другое, ну, яна выглядае летам не так эфектна, як звычайна, бо вяршыня не белая снегу, а чорная ад пеплу. Па-трэцяе, на канале ўжо два відэа, дзе Фудзіяма вельмі прыгожая, а надвор'е цудоўнае. Хто не глядзеў, паглядзіце. Ну і па-чацвёртае, я пакуль сюды ехаў, а ехаў я з супрацьлеглага боку, пад'язджаў да Фудзіямы, я яе пабачыў. Вось. І крыху засняў, так што вось паглядзіце. 30 хвілін яна была вось такая. І надвор'е было яснае. Аб'ехаў, і ўсё, нічога не бачна. Галоўнае, што ў гэтым відэа мы едзем да другой па вышыні гары пасля Фудзіямы у Японіі, Кітадаке. Усё, я на месцы. Ну як, спартсмен ці балерун? Тут ужо сур'ёзная вышыня, 1500 метраў. Надвор'е цудоўнае. Пры тым, што калі выязджалі, было ўсё шэра, нават чорнае неба было. Але я так настраиваюся, што будзе як будзе. Ну што, пачынаем. Пад'ём можна падзяліць на тры этапы. Першы — гэта лес. Вось такі горны. Вельмі прыгожы. Падымацца пакуль не вельмі складана, но вось тут самая такая цяжкая частка якраз трапілася. Пачакайце. Вау. Ось, проста праблема ў тым, што учора быў дождж, дождж тайфун. Таму ўсё тут бруднае і скользкае, камянёў шмат. Ну, нічога. Дарэчы, наконт барады не хвалюйцеся. Гэта толькі для гары. Павінен жа я адпавядаць мерапрыемству, так? Ну, яшчэ не альпініст, мабыць, ну, як мінімум, дэбютант фестывалю бардаў, так? Дарэчы, наплечнік важыць больш, чым я. Там намёт, тэлевізар, халадзільнік, басейн і тры кітайцы, якія потым будуць гэта ўсё раскладаць. Жартую. Толькі адзін кітаец, навошта мне тры? Першы прывал, будзе яшчэ другі, але там ужо каля вяршыні. Вышыня 2230 метраў тут. Гэта значыць, што я падняўся 700, на 730 метраў. Мы выйшлі адной групай з аўтобуса і адным потокам пайшлі. Былі нават бабулі, дзядулі і дзеці. І ось я там у канцы з гэтай групай, з імі ішоў разам. Не таму, што я такі слабы, проста я іх абганю, потым пабачу цікавае месца, дастаю камеру, штатыў, там мікрафон, гэтак далей, потым зняў, не спадабалася, яшчэ раз там у іншае месца пайду. Потым зноў даганяю, потым зноў ставлю камеру, і вось так цэлы маршрут. Надвор'е, як я і казаў, будзе як будзе, а будзе ось так. Ну, часам з'яўляюцца некаторыя там блакітныя плямбы, але яны хутка і знікаюць. Нават і сюды ось туман прыйшоў. Час у нас не так ужо і шмат. Трэба паспець да другога прывалу да 6 гадзін, бо цямнее тут хутка, асабліва такое надвор'е. Так што ідзем далей. Пасля першага пункту адпачынку, можна сказаць, пачынаецца другі этап пад'ёму. Ужо дрэвы не такія высокія, іх ужо не так шмат. Ось бачыце, такая камяністая павярховасць. Ну, умею я абіраць час, так? Калі было ясна, я ішоў праз лес. Калі стала прасторна, добрый дзень. Ну што, прачынаецца надзея, што мы штосьці пабачым сёння зверху. А? А можа, і не пабачым. Да першага лагеру я ішоў, як ужо казаў, у групе. Я чуў людзей уперадзе, я чуў людзей ззаду. А вось потым людзі там засталіся у лагеры. Я так разумею, яны ўжо завтра будуць працягваць. І гэта не вельмі бяспечна для мяне. Калі штосьці здарыцца, мяне знойдуць, ну, мінімум заўтра. Так што, калі вы пабачыце мядзведзя ці там, не ведаю, макаку, гучна крычыце. Вы іх спугнеце, я ў вас веру. Ну і заключны этап пад'ёму — камяні. Ну, давайте, каб прыгожа гучала, назовем іх скаламі. Скалістыя горы. Таму можна ўжо і пальчаткі даставаць. Всё. О, блин. Гэта ж шлях да Мордару. О, бачыце? Ось тут мы і спынімся. Вось мы з вами і дабраліся да другога лагеру. Вышыня 3000 метраў. Да вяршыні засталося 192 метры, гэта прыкладна паўгадзіны. Ну, мы гэта ўжо будзем рабіць заўтра раніцай. Як вы думаеце, што робяць тут японцы? Вось яны падняліся на такую вышыню, думаеце, хокку чытаюць? Бухаюць. Все нармальныя людзі, так? Вось гэты лагер, ён ужо весь платны, вода платная, ну, зразумела, там месца под дахам таксама платнае, 8000, по-моему, иен, гэта не так дорага. Але тут не кормяць тых, хто з намётамі прыйшоў. А за намёт трэба яшчэ грошы плаціць. 2000 за намёт і 1500 за чалавека ў намёце. Так што дабрацца сюды не галоўнае, галоўнае — не забыць кашалёк. Капіталізм. Горная вода. どんな風景なんだろうね。めっちゃ景色いいんだろうな。 Ой, як добра. Трэба бараду смачыць. Ой. Тут надвор'е меняется просто вот так. Секунда ясно, секунда уже хмары. Фух. Зараз перавяду дух і будзем ужо ісці спаць. 明日の天気予報、日差しが強いけど、午後はにわか雨や雷雨 隠れたから今だけだったんだ。 Ну што вам расказаць? Падымаўся я сюды 7,5 гадзін. Спачатку 2,5 да першага лагеру, там чакаў гадзіну, адпачываў. Потым 4 гадзіны падымаўся сюды. Гэта доўга, але ў мяне ёсць прычына. Я гадзіны паўтары, а то і дзве, ну, думаю, паўтары патраціў на камеру. Даставаў шмат разоў, здымаў, не падабалася, яшчэ раз чакаў, пакуль людзі пройдуць, ну, карацей, гэтак далей. Ось, таму, думаю, за 6 гадзін, ну, людзі тут кажуць, за 6 гадзін падымаюцца нармальна. Бачыў і дзяцей, ну, я так разумею, яны падымаюцца за 2, а то і за 3 дні, мабыць, за 2. Я так падумаю наконт Анькі, ну, ночы будуць халодныя, мне ўжо халодна, таму так сумняваюся. Ось, замежнікаў тут я амаль не бачыў, толькі адзін карэец і адзін англічанін ось тут ходзіць, байкі ўсім расказвае, спаць не дае. Дарэчы, пра спаць. Я ўжо падрыхтаваўся да сну, і тут з усіх бакоў японкі. «Ух ты, ах ты, глядзі, вау!» Я такі: «Што такое?» Выглядаю, а там Фудзі. Ну, усяго 2 міліметры, ну, ўсё ж такі. Ну і, ў прынцыпе, заход сонца быў сёння прыгожы. Так што ёсць надзеі на заўтрашні рассвет. Ось. Вось такія справы. Я думаю, ўсё вам расказаў. Тым, хто кладзецца спаць, дабранач. 3193 метры. Другая па вышыні гара ў Японіі з выглядам на першую гару. Што яшчэ трэба? Не горш, чым вашыя гэтыя Швейцарыі, скажу так. Хачу сказаць вам вялікі дзякуй за гэтую паездку, бо ўсе грошы, а гэта прыкладна, ну, амаль 300 даляраў, што я патраціў, гэта ўсё вашыя данаты. Спадзяюся, што вам было цікава. Ну і як, круто? Всё, будем спускаться, бо трэба яшчэ на аўтобус паспець. Раскажу вам пра ноч. Ноч была шыкоўная. Па-першае, неба яснае, зоркі, Фудзіяма, гарады, всё бачу, толькі вам не паказваю. Ось японцы ўжо які раз здзіўляюцца, што тут блогеры ходзяць. Мне здаецца, тут толькі блогеры і ходзяць. Ось. У намёце не было холодна, але былі часам такія моцныя парывы ветру. Я часта прачынаўся, ад таго дрэнна спаў, можна сказаць, і не спаў увогуле. Гэта праблема, бо мне сёння яшчэ вяртацца дадому машынай 450 кіламетраў. Як я гэта рабіць буду, пакуль не ведаю. Спусціўся да першага лагеру. Думаў тут паесці, але ланч пачынаецца толькі з 11 гадзін, а цяпер толькі 9. Таму вось пратэінавыя батончыкі грызу. Спускаўся 2 гадзіны. Учора падымаўся 4, спускаўся 2. І ведаеце, што я вам скажу? Мне учора нават пашанцавала з надвор'ем, менавіта для пад'ёму. Бо не было сонцу, быў свежы ветер, не было дажджу. Бо я гляджу, як цяпер людзі падымаюцца на сонца, ну просто паміраюць. Так што ўсё пазнаецца ў параўнанні. Вось гэта хайкінг, я разумею. А то учора нейкі вожык у тумане атрымаўся, так? Ну, далей спуск паказваць уже не бачу сэнсу. Таму, калі вам спадабалася гэтае відэа, ставце вялікі палец вверх, пішыце каменты, падпісвайцеся і біце звон. Ну а пакуль.